Так, зараз я вам all will fall. Категорію треба буде ще змінити. Так. Яна там падлагвае, калі што. Ну, рэальны плейтэст такі, але канцэпт мне спадабаўся. Гэта выжывач. Яшчэ адзін, але выжывач каланя... Як гэта? Colony Survival Sim. Я не ведаю, як ужо перакладаць гэты тып гулін, калі ты выжываеш не ў адзінку там нешта, а калоній. Ось, зараз я вам захоп зраблю. І... Так, і яшчэ катэгорыю на твічы. Это называется RimWorld. Ну, нешта такое. У яе ёсць асабістасць. Вельмі прыкалдэшна мне, на мой погляд, мне спадабалася як канцэпт. І гэта не проста выжывач і проста будаўніцтва калоніі. Так, давайте. Яны лётаюць? Не. Усё упадзе, таму што ў гэтым будаўніцтве выкарыстоўваецца фізічны рухавік. Вось. То бок, калі вы будуеце, ваша сістэма ўся, ну, у вас не толькі шмат месца будаваць, бо ўвесь сусвет ён водны. І сэнс у тым, каб вы будавалі калонію так, каб літаральна канструкцыі будаваць, якая не разваліцца, скажем так. Вось у гэтым ідэя. Пры гэтым вы ўсё яшчэ павінны там рабіць літаральна ўсё. Might and Magic 9 атрымлівае 10 000. Дзякую, вялікі РВД. Так, добра. Я, падаецца, ўсё змяніў. Я ўжо трошкі пабудаваў калоніі гэтай. Так. Ужо ноч. Як выглядаем? Мы прыбываем на караблі. Увесь сусвет водны. То бок, калісьці была цывілізацыя чалавечая, але, ну, не ведаю, па нейкай прычыне атрымаўся катаклізм. І усё затапіла. Засталіся толькі будынкі, ну, як сказаць, нават астравоў не засталось. Толькі на самыя высокія будынкі неяк трохі вылазяць з вады. І такая халера, мы прыплылі на лодцы, і гэтую лодку разбіла аб кавалкі будынкаў, яна села просто на іх, літаральна. Вось. І справа ў тым, што месца няшмат, і яго затаплівае. Ідэйны спадчыннік Тэтриса. Прыкладна так. Але атрымліваецца якая справа? Мы будуем калонію, у якой усяго ёсць структура. Бачыце, вось тут вось у мяне ёсць блокі гэтыя падмацаваныя. Яны насамрэч амаль абваліліся. Давайте яшчэ іх падмацуем. У мяне дрэва ёсць? Так, дрэва ёсць. Давайте дадам. Трошкі ўмацуем вось гэты масток. Вось так. Вырасла? Не вельмі моцна стабільнасць вырасла. А чаму? Павінна было вырасці. Тут, можа быць, не хапае гэтай яшчэ тут асновы. Добра, тады давайте вось з гэтага боку яшчэ прымацуем і такі ж паставім з гэтага боку. Будзе ў нас масток. Во, вырасла стабільнасць значна, у нас атрымаўся такі масток. Усё мае, як бы, яно трымаецца адно за адно. Мы кіруем гэтай усёй калоніяй. Вось, і, ну, прыглядаем, каб усё было ў парадку. Будзем чакаць раніцы. Яшчэ якая справа? Мы пачынаем зусім літаральна, у нас пару кубікаў ёсць толькі, вось яны з-пад вады вылазяць, і пакраху адкрываюцца ўсё больш тэрыторыі, пры гэтым хвалі то прыбываюць, то адыходзяць. Бачыце, вось тут? Я тут збіраўся здабываць рэсурсы, але тут затапіла зноў. Будзем чакаць, пакуль вада трошкі сыйдзе. Вось. У мяне вось гэты док, ён быў раней затоплены, і я яго пабудаваў, і зараз ён ужо пакраху становіцца неактуальным, мне трэба перабудаваць свой док у выніку. Вось. Займаемся мы калоніяй, займаемся даследаваннямі, займаемся развіццём тэхналогіямі і будаўніцтвам. Я вось электрычна сабе пабудаваў невялічкую канструкцыю, каб трымаць водныя турбіны, паветраныя турбіны. Карацей, пакраху развіваюся. Вось. Гульня час ад часу падлагівае даволі моцна. Зноў жа гэта плейтэст увогуле, на які... Я думаю, што пэўны час патрэбны, каб мяне падпісала на плейтэст, але я націснуў кнопку ў стыме, і мне, па-мойму, амаль адразу пацвердзіць на тое, што я згодны на плейтэст, яно адразу з'явілася, і я проста зайшоў як дэмка, літаральна, проста ў 2 клікі замест аднаго. Вось. Тут жа ў нас, бачыце, вось, напрыклад, гэта канструкцыя, у нас ёсць невялічкі парнічок, і ў ім ён літаральна пабудаваны над вадою.
А вось гэта канструкцыя яго просто падтрымлівала. Вось. Такая вось, напрыклад, цікавая рэч. У нас ёсць для здабычы. Зараз па рэсурсах трошкі прабяжымся. Нам патрэбна вада, якую можна піць. Бо такой звычайнай марской вады ў нас хапае, так? Нам патрэбна ежа, нам патрэбна смецце, якое, ну, не тлумачыць, там хутчэй за ўсё можа быць усё, што магчыма толькі там у гэтым смецці. Дрэва для будаўніцтва. Нам патрэбна жалеза, потым спатрэбіцца, яшчэ ёсць нейкія тавары і паліва. Зноў жа, я не ведаю, што за яны, пакуль я дагэтуль не дабраўся. Вось у нас домікі, дамы. Людзі ідуць на працу. Я трошки паскорыў, каб сонненька выйшла хутчэй. О, трошки адышла вада. Я думаю, знойдзецца хтосьці, хто разбярэ гэтыя сцены. І мы пачнем збіраць вось гэтыя рэсурсы смецця. Плюс яшчэ, што ў нас? Калі вада адышла, у нас з'явілася ў доступе вось гэтае дрэва, по-мойму. Яго ўжо хтосьці здабывае. Гэтае таксама дрэва асела трошки ў нас, а ў нас працаўнікоў няма на гэта. Так? Альбо ёсць вольныя людзі. Ўжо занято два чалавекі. Добра. Можна яшчэ пралезці вось сюды. Тут ёсць трошкі нейкія запасы ежы, да якіх я не дабраўся. Можа быць, да іх яшчэ пабудуемся. Што у тебя там за праблема такая? Ты у нас без справа? Докаў вольнага няма. Давайте док пабудуем яшчэ. Там вось бачна унізе яшчэ месца, то бок тут мы будаваць не будзем. Давайте док вось тут пабудуем. Мне падаецца, гэты док будзе доўга яшчэ трымацца. Бярэм. Дзе док? Вось док. Оп. Ось такім чынам. Ну так яго і паставім. Вось. Хто-небудзь вольны хутка прыйдзе і вырашыць гэта. Так, у нас павінны быць яшчэ вольныя людзі, каб пачаць тут здабываць. Ёсць. Няхай гэтае смецце забяруць. Вось, зноў жа, я дабудоўваю пакуль куды магу, пакуль вось у гэтую частку я яшчэ не трапіў. Толькі зусім нядаўна я атрымаў тэхналогію, каб будаваць такія доўгія масткі. І мне падаецца, нават доўгія масткі не ідэальны варыянт. Магчыма, варта проста ўнізе пабудаваць тут масток нейкі. Нават, можа, так і зробім зараз. Давайте робім наступнае. Мы бярэм вось гэтыя масткі, доўгі драўляны шлях. Вось гэта масток канкрэтна. Яно літаральна будзе працаваць як масток. І мы зробім яго вось адсюль. Куды ён прыйдзе у нас, атрымліваецца? У меня дрэва там не хапае. На гэта дрэва ўсё не хопіць. Дрэва да халеры патрэбна. Мы не бабры, на жаль, не. Мы людзі. Мы гуляем за людзей. Мне не хопіць дрэва на гэта ўсё. І дрэва, насамрэч, такі рэсурс, які бясконца ў мяне скончваецца, таму ўсе вялікія праекты, яны, ну, трошкі затрымліваюцца канкрэтна за гэтага. Тут ёсць яшчэ запасы металу. Я магу разбурыць гэтую сцяну? Не магу, не магу. А як мне тут дабрацца? Гульня. Ладно. Добра. А ты што у нас? Няма працы для гэтай лодкі. Давайте яе... Чаго ў мяне зараз не хапае? Мне не хапае вады. Вады я ў моры не здабуду. Просто так. Давайте ежу здабываю, няхай. Лодка пойдзе сюды. Можа быць, вада яшчэ адыдзе, мы нешта яшчэ знойдзем. Цікавае, карыснае. Так, працаўнікоў не хапае. Это зноў жа, таму што я даведаўся, што вось гэты порт, бачыце, там знізу бачна яшчэ кавалак будынка. Як вызначылася, гэты порт, ён будзе блакавацца час ад часу, калі будзе вада зусім адыходзіць. Калі што, у нас ёсць чаканні пэўныя, а на наступны дзень, праз дзень у нас адыдзе вада яшчэ. У выніку на 3 метры яшчэ яна не спусціцца. Так, а можна гэта ўсё пусціць у паветра ў канцы. Я вось не ўпэўнены як, таму што я бачыў ролікі, ну, калі глядзець прадпрагляд, ну, там, трэйлеры гульні, скажам так, то літаральна людзі будуюць гіганцкія там хмарачосы, з якіх усё валіцца. Вось, я бы жадаў такое паглядзець. Я жа, ну, глядзіце, калі я, напрыклад, просто зраблю самае відавочнае, вось гэта выдалю. Опс, а што з чалавекам здарылася? Канец дэмкі? Што? Я пачакайце-ка. У сэнсе, які канец дэмкі?
End of demo? Окей, гульня не забараняе мне гуляць далей, але у прынцыпе гэта канец дэмкі кабзда. Я забіў каланіста, не павінен быў. Зноў жа, тут ёсць такі механізм, калі вы абваліваеце, зараз відавочна абвалю. Калі ён падае, я магу зарабіць анду і выратаваць яшчэ будынак. Ну, у мяне на некалькі пару крокаў назад можна вярнуцца. Ну і ладно, яно сказала канец дэмкі, але не забараняе. У нас ёсць вось такой таямнічы будынак нейкі, які у мяне па квесту ёсць праверыць яго. Справа ў тым, што мне туды дабрацца складана. Каб яго праверыць, мне патрэбна пракінуць вельмі складаны шлях. Вось, напрыклад, адсюль можа быць. Давайте паспрабуем адсюль. Вось так. Падтрымку тут зробім, і гэта выдалім лішні. Яно ж сутыкнецца нармальна, мне падаецца. Бярэм вось гэту. Блин, зноў жа не хапае у нас. Просто не хапае нават просто дрэва. Халера. Чакаем дрэва тады. Можа яшчэ дзесьці можна здабываць яго. Вось на гэту, напрыклад, лодку нейкую адправіць. Лодак няма, у нас толькі дзве лодкі, на жаль. Іх нельга будаваць, ну, мне, па крайней мере, па меншай меры у мяне няма такой магчымасці. Адну я атрымаў там сваю старую, перасабраў, а другая прыплылі каланісты, якія прачулі пра нашу калонію і паждалі да нас долучыцца. Вось яны са сваёй лодкай прыплылі. Так, я паскору трошкі. Эвент. Пачулі пра гэтае месца. Нам пагражаюць. На жаль, мы не можам адмовіцца, і у нас забяруць шмат рэсурсаў. Ну, літаральна там бандыты, караці. Блин. Ну, я адкупіўся, але мне 0 рэсурсаў здалося за гэтага. На Chicken Palace адпраўляецца 2500. Там літаральна у мяне было 0 варыянтаў. Ёсць тэхналогіі, ёсць сацыяльныя тэхналогіі. У мяне пакуль даследуецца нешта. Напрыклад, прылады, якія дазваляюць лодкам збіраць яшчэ метал з вады. У мяне там час ад часу плаваюць вось цэлыя металёвыя кантэйнеры, пакуль не патонуць. Вось, і імі можна карыстацца. На жаль, я іх сабраць не магу ніяк. Дадатковы метал можна было бы атрымаць. Так, мяне гэта аддаляе яшчэ ад маёй магчымасці вось сюды дабрацца. Я тут яшчэ... Блин, я гэтую халеру пабудаваў, а не прыдумаў, што я буду рабіць. Ну, як да яе дайсці. Там просто фізічна немагчыма дайсці. Так. Трымаецца, добра, не развалілася. Лесвіца. І ёсць. Такім чынам туды хто-небудзь можа трапіць. Блин, ноч ужо наступае. Во, разбіраць пачалі. Зараз там стенкі паразбіраюць і яшчэ рэсурсы адсюль забярэм. Бо нас жа зноў нас прасадзілі зараз па рэсурсах вельмі моцна. Самае праблемнае, блин, зараз дрэва. Дзе яго здабыць, я не ведаю. Ну, акрамя вось у вадзе ёсць нейкія пэўныя кавалкі, і там вымывае трошкі хвалямі. Час часу вось як, напрыклад, гэтае і вось гэтае, яно прыплыла проста. Так, ну і хутка вада яшчэ дайдзе, будзе ўвогуле праблема. Трэба будзе, можа, нейкую лагістыку перарабляць нават. Ну, альбо нешта новае чыніцца. Таксама можа быць цікава. Вось, і вы, карацей, займаецеся тым, што літаральна самі ствараеце сабе месца тут не тое, каб хапае. Некаторыя тэрыторыі проста замывае. Вы не можете будаваць там бясконца. Дзякуй вялікі, што адпраўляецца на першага ведзьмара. Дык вось, у вас не тое, каб ёсць шмат магчымасцяў, як бы, у вас шмат месца для будаўніцтва. Кожная кропелька месца, яна вельмі карысная. Плюс яшчэ вы не жадаеце, ну, вам лагістыку трэба будаваць, таму што людзі ходзяць даволі далёка. Вам патрэбна прыдумваць нейкія тэрыторыі альбо канструкцыі рабіць з тых рэсурсаў, што ёсць, каб гэта ўсё працавала. Нагадваю, што заўтра у нас будзе стрым па Dreamfall The Longest Journey. Гэта гульня, якая мы
ну, я эксперыментую зараз новым трошки дадатковым яшчэ выкарыстаннем свайго спіса лідараў. Спіс лідараў зараз яшчэ будуць час ад часу з'яўляцца дадатковыя стрымы, якія вырашаюцца са спіса таго, што мы галасавалі. Пераможцай можа быць любая гульня, але тыя гульні, за якіх прагаласавалі больш, яны маюць большую верагоднасць. То бок мы карыстаемся там рулеткай, скажем так, для гэтага, каб зразумець, хто ў нас будзе пераможца. І перамагла, насамрэч, літаральна лідар нумар 1 гульня, якая была ў момант галасавання, на якую больш за ўсё балаў закінулі, Dreamfall The Longest Journey. Вось, у яе мы будзем, у нас будзе паўнавартасны стрым, хутчэй за ўсё 3 гадзіны, як і пятнічны, дзе мы будзем гуляць у Dreamfall The Longest Journey, і гэта літаральна вось, ну, заўтра будзе. Вось, я сёння яшчэ праверу, што з ёй усё добра, яна захоп усё яшчэ працуе. Вось, таму што я не так даўно OBS аднавіў, спадзяюся, нічога не зламалася. Вось, я яшчэ паспрабаваў з гэтым колам, я здзівіўся вельмі, што канкрэтна першая гульня ў спісе перамагла, бо нягледзячы на тое, што яна першая ў спісе, верагоднасць яе не такая гіганцкая, як можна падумаць, і нават калі на кола тое глядзець, калі мы яго круцілі, там не такі велічэзны сектар у яе быў. Я пакруціў яшчэ, і ў мяне ні разу не трапіла ніводная гульня з топ-5. Я пакруціў разоў яшчэ 10-15, ні разу з топ-5 ніводнай гульні не трапіла. Таму што верагодна, што яны трапяць, ну, насамрэч, гэта 1/4, што якая-небудзь там гульня з іх трапіць, прыкладна, можа трошкі, ну, каля таго штосьці. Але гэта не настолькі гіганцкая верагоднасць. Значна больш варыянтаў таго, што штосьці іншае будзе. Ось, так што было трошкі дзіўна, нечакана. Вось, таму нават калі у вас ёсць гульня, якая не мае шмат балаў, і вы бянтэжыцеся за тое, што у вас ніколі не атрымаецца яе прасунуць наверх, то вы можете, ну, не клапаціцца за гэтым, яна можа тады трапіць вось у гэтым новым фармаце. Пакуль я яшчэ з ім эксперыментую, гэта быў першы раз, я яшчэ не ўпэўнены, калі мне зручна будзе гэта рабіць, калі мне будзе хацецца гэтага рабіць, таму эксперыментуем, спрабуем, можа быць, нейкія мадыфікацыі яшчэ наверх будзем дадаваць у гэтага, можа нейкія яшчэ правілы з'явяцца. Ну і я з таго галасавання з круцёлкі гэтай выключаю тыя пункты, якія не вельмі могуць перамагчы, альбо патрабуюць вельмі шмат часу на падрыхтоўку, таму што я жадаю гэтыя дадатковыя стрымы рабіць больш такімі, калі ў мяне ёсць жаданне, а не, ну, не абавязковым, скажем так. Так, у нас надвор'е. Вось яна, вада пойдзе зараз уніз. Рыбка з'явілася. А лодкі зараз чымсьці яшчэ іншым занятыя. Добра. Пабудаваць бар. Не халера, у вас там патрабаванні? Калі я бар вам пабудую, ачмарэлі там? У мяне ёсць трошкі... Не, у мяне нават не знойдзена нічога. Тут бар пабудаваць, краму смецця і гэтыя самыя купальні. Я, халеры, баня, карацей, баню рабіць. І вось і халеры яго ведае, як я магу іх зрабіць, бо ў мяне тэхналогіі такой няма яшчэ. Нават не ўпэўнены, што... Ну так, я аж гэтай займаюся, яшчэ 10 хвілін буду займацца як мінімум. На якую мне жалеза патрэбна пачвара, блин. Так, там ачынілася гэта, сценкі прыбралі. Так. Тут у нас смецце. Тут у нас ежа. Давайте смецце і ежу пакуль забярэм. Стрип-клуб і бібліятэку. Ідэальны варыянт. І ўсё ў адным будынку. Так, вада сышла яшчэ далей. Вось яна сыходзіць. Вось гэты порт яшчэ працуе. Добра. У нас ёсць хоць адзін порт, які працуе, бо гэта ўжо бессэнсоўна. Калі вада сышла, ён не можа выгружаць рэчы. Так. О, тут ёсць жалеза. Просто так. Давайте побудуем тут лесвіцу. Лесвіца. Ось так. Ёсць. Жалеза. Няхай збіраюць. Я спадзяюся, увесь стрым усе мяўкаюць, не выключаецца з рулеткі. У папярэдні раз я выключыў. Я ўвогуле не ведаю, што мне з гэтым пунктам рабіць, бо пункт літаральна быў закінуты на Helldivers. І, ну, мы памяўкалі, але там мы памяўкалі хвілінку-дзве, можа. Ось. І таму што, ну, яно ніяк не магло перамагчы за літаральна там адзін стрым па Helldivers. Што можа патрабаваць шмат часу на падрыхтоўку RTS мікраменеджментам? Не. У асноўным гэта, напрыклад, котлеткі. Стрым па котлеткам мне патрэбна
Ну, нормальная такая падрыхтоўка. Я дакладна, калі яна пераможа, я не змагу яе правесці ў тую ж пятніцу, таму што мне патрэбна прыдумаць, як расставіць камеры, як, ну, як каб вам было бачна, каб гэта пратэставаць яшчэ. Хутчэй за ўсё я завяду нейкі канал для тэстаў спецыяльна, каб можна было паглядзець, што яно ўсё стрыміцца. Мне спатрэбіцца, магчыма, пару камер як мінімум. Вось, 3-гадзінны стрым мяўканне. Ну вось я сабе складана гэта уяўляю. Вось, то бок котлеткі, напрыклад, з імі праблема. Плюс ёсць пункты ў нас, напрыклад, як Дайсі, які належаць камусьці. Вось, і яго мне там няма чаго стрыміць. Ну, насамрэч. Вось. Так, ну і ёсць нейкія пэўныя гульні, якія я спецыяльна жадаю вось гэтую рулетку пакідаць, каб мне быў час праверыць, таму што звычайна як працую. Калі гульня трапляе ў топ-5, прыкладна, я і пачынаю правяраць гэтую гульню. Калі яна там проста апынаецца, я такі, ага, будзе ли яна працаваць, бо некаторыя гульні асабісце старыя. З новымі я некаторыя гульні я не правяраю, так яна нармальна хутчэй за ўсё будзе і звычайна ўсё ў парадку. Але калі гэта старая гульня, то з ёй могуць быць праблемы, ну пэўныя з захопам. І з ім я магу ваяваць, ну, нормально так по часу. І калі я буду гэта рабіць літаральна калі я буду галасаванне гэтае, ну, рулетку буду запускаць на наступны дзень, я магу проста не паспець. Аб'яднаць котлеткі і мяўканне. Вось. Ёсць яшчэ стрымы, напрыклад, у якой людзі жадаюць пабачыць, як это? Чамусьці хацеў сказаць карпаратыў, але кааператыў, вось. Каб я ў каапе з кім-небудзь пагуляў, ну, для гэтага трэба знайсці чалавеку, знайсці людзей, якія жадаюць гэта зрабіць. Ну, упэўніцца, што ім нарм, ну, знайсці агульны час. То бок я не магу гэта абіраць на сваё жаданне вось на наступным тыдні, такой опа, і раптоўна я пачынаю яго робіць. Не, мне патрэбна таксама падрыхтавацца. Вось, таму што гэта не толькі ад мяне залежыць. І вось такімі стрымамі, напрыклад, мне прыходзіцца, ну, я не магу, з-за таго, што гэта не толькі ад мяне залежыць, я не магу сказаць, што раптоўна мы на наступным тыдні будзем. Я не ведаю, мне падаецца, патрэбна нейкі час на падрыхтоўку на гэта. На гэта патрэбна знайсці арыгана. Арыгана не складана знайсці. А вось пагадзіцца арыгана альбо не, гэта іншае пытанне. Так, давайте вось да гэтага смеццем. У нас ёсць шлях, там, ну, абысці, вось, глядзіце, якая справа. Людзі ходзяць ось тут зверху, тут ёсць лесвіца, яны праходзяць па ёй, абыходзяць ось па гэтай, і ідуць, мы можам яшчэ ўніз пабудаваць нават, вось такі шлях невялічкі. Вось так. Яны дацягнуцца вось сюды, да гэтага смецця. Толькі у нас працаўнікоў вольных няма, адна праблема. Ты ў шафе? Навошта? У шафе гуляць у гульні зручна. У гэтай гульне, ну, All Will Fall, выбачаюся, у яе ёсць 3 тыпа каланістаў. Гэта працаўнікі, маракі і інжынеры. І ў выніку атрымліваецца, што тут ёсць нават сістэма сацыяльная. Калі у вас нейкая групоўка задаволена больш, чым іншай, яны атрымліваюць пэўныя бонусы. І можна даваць больш ежы, напрыклад, альбо больш вады, альбо вось такое. У выніку можна, як бы, такога мікракантролю рознага ёсць. Так. Так, у наших домах не распаўсюдзілася нейкая як плесень? Блин, нам няма чым ад яе пазбавіцца. Можна ферму грыбоў пабудаваць для таго, каб з гэтым разабрацца, не? Але што мне такой тэхналогіі няма? Просто пакінем як ёсць. Спадзяюся, гэта не паўплывае потым. Так, з гэтым будынкам мы да яго дабрацца нават не можам, невядома. Далёка ж ён, халера. Можа быць, калі я набяруся дрэва, якога у мяне зараз увогуле крытычны недахоп, я бы мог просто вось тут пракінуць шлях. Вось тут. І, у прынцыпе, ну так, усё. Просто шлях гэта пракінуць, і нармальна было бы. Это самае мінімальнае, мне падаецца, што я магу зрабіць. Давайте я паспрабую вось так.
У цябе бывае, калі ты аднаго з каточкаў неяк не можаш знайсці, а потым ён вывальваецца адкусьці з шафы? Ну, літаральна так. Вельмі знаёма. Фрэя абажае... Ну, у нас насамрэч не той, каб шмат шаф, якія адчынены, і катам трошкі гэтага не хапае. Ну, мы як бы не пушчаем іх да, напрыклад, абутку, каб яны сярод абутка тусілі, бо мало ли, ну, там бложкі нейкія, яшчэ што-небудзь. Вось, плюс яшчэ, зноў жа, аўтаімунка, ну, такое. Прыходзіцца сачыць за тым, што каты жруць. Вось. Так бы было б, можа, з большага і пофіка, а там атрымліваецца і наліжуцца чагосьці, соль якой-небудзь, напрыклад, асабісці зімою. Ну, не такой зімой, як зараз, а зімою. Вось. Можа бы нейкай солі наліжуцца, нешта такое. Ну, карцей можна рознага могуць падчапіць. Як зараз у іх доступу туды няма. Вось. Але акрамя абутка там яшчэ і можна схавацца і там адпачыць. Таму каты шукаць любую магчымасць. Вось Фрэя канкрэтна, у якой аўтаімунка, яна імкнецца максімальна хутка, ты літаральна адчыняеш шафу, каб абутак сабе забраць, а яна туды проста спрабуе пралезці, калі ты не будзеш глядзець на яе. Так, да абутку маім таксама нельга, бо можна прынесці заразу, а вось і ў іншай шафы яны ломяцца. Ну, карацей, мы аніякія не пушчаем, бо, ну, ёсць адна, у якую можа быць і пусцілі б, але справа ў тым, што яны забіраюцца там на самы верх гэтай шафы, а яна убудаваная шафа ў сцяну. Так, і яны атрымліваюцца, яны па паліцах, яны па крыху наверх залазяць. А там наверсе гіганцкая прастора, на якой нават калі ты са стулам станеш, ты не дацягнешся да дальняга кута. Таму калі што-небудзь, ну, калі што, атрымаецца, што там, калі кот будзе сядзець, мы яго не толькі не знойдзем, мы яго тут дастаць не зможам, акрамя як палкай. Разумееце, так? Там увогуле складана туды дацягнуцца, ён там проста гіганцкая прастора наверсе, да якой ніяк не дацягнуцца нармальна. Ну вось, там звычайна скрынкі розныя, але ж там таксама месца ёсць. Вось. Таму спрабуем мы нават туды не пушчаць. У выніку няма проста ніякай шафы, якой яны могуць захавацца, але ж пралазяць. Ну, пралазяць рэгулярна. Так. Яны пайшлі спаць, а гэты ўсё яшчэ будынак працуе. Працуе, нягледзячы на тое, што яму там цягнуцца ўніз далёка. Гэты будынак, ён вылаўлівае розныя дрэвы, кавалкі дрэва з вады. Вось. І літаральна ён працуе, проста вось уніз запускаецца, гэтая лавілка іх. Толькі і ў яе ёсць, ну, абмежаванне. Яна там не ідэальна можа працаваць. А, там у нас літаральна ўжо... Я зараз пад тэкстурку змог зазірнуць. Я проста не ведаў, што тут дно ёсць. Окей, добра. Чакаем раніцы, пакуль яны на працу пойдуць. Вады не хапае, у нас самы крызіс зараз па вадзе. Вады мы здабываем у асноўным гэтым самым. Альбо знаходзім проста прадметы. У нас ёсць вось адзін будыначак, які марскую ваду бярэ і выпарвае з яе звычайную. Вось. Адзінае, што гэта таксама не панацэя. Гэта вады ўжо у нас шмат людзей, і гэта ўжо становіцца праблемай. Мы можам са смецця пачаць, нейкім чынам не пытайце, як яны са смецця могуць ваду здабываць. Ось. Зразумеў, яны зноў жа саляную ваду пераўтвараюць у звычайную ваду тым, што выпарваюць соль з яе. Толькі вось паляць яны смеццем. Справа ў тым, што смецце ў нас якраз такі можа быць. Смецце зараз больш, чым дрэва. Можа быць, ёй пакарыстацца. О, я не халеры там забруджвання. Давайте паставім яго куды-небудзь. Вось сюды, напрыклад. Реально, вы сюды просто поставим, там, где далёка ад жытла нейкага. Ось, зробім сабе дадатковы будынак, у ім будзем паліць смецце. Таму што, калі шчыра, ўжо не хапае, ну, дрэва больш, яно больш неабходна, чым смецце. Так, вот, разабралі ўсё? Не разабралі яшчэ. О, зараз пачнецца дождж і прыбудзе вады. Вады прыбудзе 3 метры. А потым на наступны дзень яшчэ на 3 метры апусціцца, потым зноў падымецца. Ну, то бок яна будзе хістацца паміж 3 гэтымі метрамі. Не тое, каб моцна. Кантралюема, карацей. Пачынаецца дождж.
Вось з яго мы дадаткова вады яшчэ і здабудзем. Это добра. У нас ёсць тут трошкі ловіцца. Падымаецца вада. Яшчэ адзін порт пачаў працаваць. А ты чаму тут стаіш? А, яму няма чаго рабіць. Куды б яго накіраваць так? Я не вельмі варыянтаў бачу. Пакуль няма чаго з вады чапляць. Так, і вось он наш новы будынак. Ну давайте... Смецце просто здабываецца у нас з вады таксама вось тут, дзякуючы гэтым двум працаўнікам. Яны з вады, бачыце, такой вось сетачкай ловяць. Што выцягнуць. Вось, але яго не той каб шмат, яго там, ну, самае неабходнае, скажем так. Зараз у асноўным прыбытак гэта з-за таго, што я разбіраю рознае смецце, вось, напрыклад, тут цэлыя склады смецця, з чаго ў будынках засталося. Вось гэта асноўнае месца, адкуль мы яго атрымліваем. Давайте здабудзем. Рэальна, всё, пачынаю паліць, карацей, халера з ім. 3 людзей назначылі туды. Няхай паляць. Вось. Новае даследаванне можна абраць. Варыянтаў тут шмат. Чаго можна зрабіць? Культывацыя дрэва. Выкарыстоўвае... Можна рабіць дрэва, выкарыстоўваючы расліны, карацей, просто дрэва. Так, электрычнасці смецця, каб атрымліваць дрэва. Не зусім наш варыянт. Што ў нас яшчэ для вады ёсць? Сховішча вады. Паліва ў ваду. Ага, дэсалінатар электрычны. Патрабуе 10 электрычнасці, але перарабляе, будзе бясконца перарабляць у, ну, саляную ваду у піцявую. Вітаю, дзед Максим. Добрый вечар. Так, розны... Што это такое? Выкарыстоўвае электрычнасці ваду. Мне падаецца, ён будзе больш эфектыўны, чым тое, што мы выкарыстоўваем. Ён выкарыстоўвае трошкі менш вады і выкарыстоўвае даволі нармальную такую колькасць электрычнасці. Нам не падыдзе. Лоўля рыбы. Вельмі лагічнае было бы гэта зрабіць сабе. Чаму я раней не здагадаўся, я не ведаю. Так. Збіранне. Ты што такое? Інструменты, каб збіраць смецце на вадзе. На лодках. Добра. Кран драўляны, які збірае ресурсы літаральна пад ім. А як гэта павінна працаваць? Блін, я націснуў. Так, давайте для электрычнасці нешта лепей. Sun Energy Boiler, што такое? Ага. Атрымліваем электрычнасць за тое, што выкарыстоўваю ваду, каб потым перарабіць яе ў электрычнасць, просто выпарваць яе, неяк такое вельмі дзіўна. Ага, і гэта воднае кола. Збіранне грыбоў, так, гэта таксама тут варыянт. Давайте вось гэта, сацыяльную тэхналогію, тому што сацыяльна у нас там трошкі ўплыва не хапае. Будынак, як галоўны будынак, выкарыстоўвае электрычнасць і дае трошкі уплыву, генеруе. Падыдзе. Ну што, у нас сабралось трошкі дрэва? Сабралось трошкі дрэва, давайте шлях это дабудуем вось тут. Оп. А, ён разваливаецца. Так, добра.
Яго спатрэбіцца чымсьці падмацаваць, я так разумею. Ну ладно. Добра, як скажаш. Робім арку драўляную. Ось такую. Я вось не ўпэўнены, паверх яе няма ж сэнсу рабіць вось гэтую з рэйкамі. Можам проста далей зрабіць. Ось так. І на лесвіцу нам не хапае. Я ж магу тады пазбавіцца вось ад гэтага і ад гэтага. Яно будзе трымацца. Трымаецца. Цудоўна. І вось тады нам на лесвіцу хапае. Во, дабраліся да іншага месца яшчэ. Вось сюды. Што у нас тут ёсць? У нас тут ёсць смецце, дрэва, якое нам супер патрэбна зараз, і ежа. Давайте вось гэта ў першую чаргу дрэва будзем збіраць. На гэта адправім. Ежа таксама спатрэбіцца 2 адправім. Ну і смецце ў апошнюю чаргу. Яго сюды. Стрыпа бібліятэку, дык тэхналогіі няма. Я ж не супраць. Стрыпа бібліятэка, гэта ж цудоўна. Дарэчы, наконт стрыпа бібліятэкі, я так-то дом магу тут пабудаваць. Яна патрабуе смецця. Ну, давайте. Дом са смецця. Бо ў мяне дамоў не хапае зараз, недахоп. Я спадзяюся, яго не затопіць, але калі затопіць, гэта ўжо не наша праблема. О, прачнуліся. Будуйце. Хоць дом пабудуем. Не стрыпе бібліятэка, але хоць штосьці. Во, новае месца. А хто будаваць будзе? Здабытчыкі, блін. Во, пайшло. Не стрыпа бібліятэка, але утульненька. Так. Ага, тут сховішча вады для гэтай халеры ўвогуле карысна было б мець. Блін. А дзе я? У мяне ёсць нейкае вялікае сховішча вады? Не, няма. Давайте маленькае пакуль пабудуем. Вось так. Хоць штосьці, бо ім няма куды гэтага самага. Куды ваду гэтую падзець. Ось, цудоўна. Пачалі справай займацца. Вода зноў сышла. У нас одна лодка нічым не займаецца. Можна здабываць ежу, але з ежай у нас усё плюс-мінус. Вось з дрэвам праблема. Лодку, калі ласка, на дрэва. І яшчэ на дрэва. Будзем пакуль дрэвам займацца. О, там унізе нешта вызвалілася. Так, што у нас тут? Метал. І... смецце. Добра. А чаму металічны ліфт гэта так адзначна, быццам бы гэта будынак, які я магу нешта рабіць з ім? Цікава. Так. Самае цікавае, як дабрацца да гэтага будынка. А што калі мы вось тут працягнем, вось сюды пракінем масток, і потым тут унізе. Давайте так і зробім. Я пабудую невялічкую платформу, вось тут. І тут у нас 1 у 1 павінна стаць. Толькі дрэва не хапае. Ну, вось, не хапае просто дрэва. Колькі яго патрэбна? 20. Добра. Пакуль пачакаем просто. У канцы наступнага дня пачнецца шторм яшчэ і будзе прыліў. Будзе яшчэ на 3 метры зноў падымецца вада. Трошки падзатопіць нас. Так, у нас не хапае ўсё яшчэ месца. Трэба пасяліць. Давайте яшчэ тут домик бахнем где-небудзь. Во, я там... блин, не вельмі зручна зараз. У гуне есть даволі прыкладосная механіка разрэз вось такім. То бок, каб будаваць можна было нават унутры будынкаў. Каб было плюс-мінус зручна. Вось, зрабілі.
Ну все. Там додатковых дома сховано. І тут яшчэ калі што. Пахаваў дамы трошкі ў розных месцах. А чаму тут чалавек не хапае? Давайте яшчэ аднаго чалавека дададзім. У гэтым доміку не хапала аднаго працаўніка. Дзіўна. Магчыма, гэта быў той чалавек, якога мы выпадкова забілі. Так, забілі да смерці, а ё-маё. Бойка паміж групоўкамі унутры. Узяць адказнасць на сябе. Ну, давайте возьмем на сябе, але у нас уплыў увесь уляцеў за гэтага. Шуткі разыходзяцца. Ходзяць шуткі, што хтосьці пытаецца нас, спрабуе нас скінуць. Угу. Ну, просто шутки ігноруємо їх. Ну і як вызначылася, што гэта просто чуткі. Ну і халера з ім. Цудоўна, мы нават уплыва атрымалі. У нас есть квест на то, каб сабраць металла да халеры. 50 штук. У нас ёсць яго дзе сабраць? Таму што яго не той, каб шмат месцаў, дзе яго могуць здабыць. Літаральна, вось тут была месца, якое мы выкарысталі, я выкарыстаю тэхналогію. Ось. Так што, ну такое сабе. Можа быць, дзесьці плавае яшчэ кавалак які здаравенны. Не бачу ніякага металла. Не, не бачу. Ну і добра. Ну што, дрэва ёсць? Дрэва няма. З'явілася. Добра, тады дабудоўваем гэты шлях. Ага, разваливаецца. Усё ж таки, я думаў, што яно будзе... Я спецыяльна тэхналогію гэту развіваў, каб сабе зрабіць яшчэ вось гэты пераходы. Атрымліваецца так, што вось гэтыя блокі насамрэч больш эфектыўныя ў гульне. Ну, зноў жа, гэта дэмка, ну, такая ранняя. Вось, і вось гэтыя шляхі пакуль больш эфектыўныя, чым любы масток і высокатэхналагічны, які патрабуе нават больш дрэва. Вось. Ніякага сэнсу ў выніку ад іх няма. Вось. Давайте тады... Тут самае складанае гэта прыдумаць, як, уніз туды спусціцца. Так, мне хутчэй за ўсё я сабе слуп зраблю нейкі. Ось тут, напрыклад. Ось такі. І ось такі, так. І паспрабуем вось так. На яго спатрэбіцца 12 дрэва. Ну ладно. Ну і па такой логіцы тады атрымліваецца, што вось гэтая халера, яна у мяне толькі забірае дрэва бессэнсоўна. Яно павінна будзе трымацца нармальна і так. Он трымаецца цудоўна. Ніякай праблемы няма. Я сабе толькі сэканомім дрэва. Так. Ось тут. Разваливаецца ўсё нахрен. Ё-маё. Гэтая канструкцыя не вытрымлівае. Бачыце, вось гэтая штука? Вось яна не вытрымлівае. Нам трэба яе падмацаваць неяк. Ось так, напрыклад. Яна павінна будзе тады трымацца больш надзейна. І пад ёю таксама яшчэ вось так, давайте. Не павінна ўтрымацца тады. Мне зараз дрэва не хопіць на той, каб тут дабудаваць. Літаральна адной не хапаем. Ну ладно, чакаем пакуль. Так. Карабель з пасажырамі міма праплывае. Мы можам паспрабаваць кагосьці з іх каманды паспытаць застацца з намі, але працаўнікоў у мяне плюс-мінус хапае. Кожны працаўнік гэта дадатковы чалавек, які выкарыстоўвае яшчэ і ежу. Так што не, новых людзей не патрэбна.
Зараз. Ой, блін. Випадково побудував. Есть. И не развалилось, вы глядите. Структурная стабильность высокая. Добре, яно ўсё трымаецца. Заведем дельфінаў. Было бы цудоўна. Я б жадаў дельфіна завесці тут. Так, і з гэтай канструкцыі я зараз магу, мне можа з'явіцца доступ да гэтага будынку, так? Толькі мне лесвіцы не хапае. Як бы так яго паставіць? Просто гэтая лесвіца, яна бярэ, займае яшчэ адзін блок, атрымліваецца, так? І вось тут яны, хутчэй за ўсё, спусціцца не адолеюць. Ну, вось такія, ладно. Так можа ўсё і працаваць будзе. Адпраўляем у гэты будынак 2 чалавек. Няхай на яго даследуюць. Зараз узровень вады падымецца, і ён можа затапіць увогуле гэту канструкцыю зноў, і нам не атрымаецца паглядзець, што там унутры. Узровень падымаецца. Затопіць? Не затопіць? Мне падаецца затопіць. Зараз будзе далей падымацца, так? Альбо не. Элементарна гэтым вось на самай мяжы. Падзалівае, але жыць можна. Блін. Той грыб, які плесень, карацей, якая распаўсюджвалася, яна пачала на людзей пераходзіць. Якога хера нам рабіць? Ну, у нас няма ніякага выбару, у нас няма нічога, што можна зрабіць. У нас ніякіх ресурсаў няма. Можна ізаліраваць іх. Нам патрэбна 150 вады, альтэрнатыва 150 вады і 120 ежы на іх аддаць, каб гэта можна было зрабіць. У нас дзень для гэтага рашэння, так? Варыянт, мы не можам іх просто забіць. Давайте возьмем лодку і адашлем іх. Это адзіны варыянт, які для нас працуе. 3 жыхара, мінус 3 жыхара і мінус 1 лодка. Мы не можам дазволіць сабе пазбаўляцца лодак, мы не можам рабіць новыя. Трэцяе. Нам трэба даведацца больш пра іх, але для гэтага патрэбна 30 метала. Ну, гэта пасадзіць у іх у металічныя клеткі. Так толькі 2 жыхара памрэ, і, ну, шмат металу мы згубім. І чацвёрты, мы не можам рызыкаваць спаліць іх. І нам патрэбна паліва, якога у нас таксама няма. У выніку адзіны варыянт, які тэарэтычна мы можам дасягнуць, гэта вось гэта, калі мы вады здабудзем 150. Ось такая вось халера, у нас выбары, ну, адстойныя. Няма з чаго выбіраць нават. 150 вады. Ну, у мяне ёсць суткі, каб здабыць яшчэ адкульсьці 50 вады. Адкуль я гэта магу зрабіць? Это ўсё таму, што я праігнараваў праблему з тым самым, з грыбком. Вось там вада ёсць, але ж да яе дацягнуцца, нават дацягнуцца, пакуль яе здабуду, там яшчэ гэтага недастаткова будзе. Вось тут вада ёсць. Тэарэтычна можна тут. Давайте нешта прыдумаем. Ось так, трымаецца, добра. І сюды адпраўляем 2. Там 60 вады, але яны імгненна гэтага не здабудуць. Вось у чым праблема. Таму тут як ні круці, але мне падаецца ўсё даволі дрэнна. Так, людзей адсюль скінем. Няхай яны пойдуць здабываць, тыя ж самыя людзі пойдуць здабываць воду вось тут. Тут таксама 60 вады, і у нас ужо шансы нейкія з'яўляюцца. Цікавая у нас бальнічная. Ну, блин, такая вось медыцына у нас. У нас літаральна тут ні халеры няма. У нас тут ёсць некалькі дамоў, у якіх плесень паўсюль, і з якой я не магу нічога зрабіць, таму што у меня медыцына просто адсутнічае.
Гэта у нас смецце, якое я не магу здабываць, таму што у мяне няма тэхналогіі на гэта. Ну так, усё, у мяне варыянт скончыліся. Крызіс. Мне застаецца 16 гадзін, каб гэта вырашыць. І зноў жа, мне патрэбна не толькі вада, мне патрэбна яшчэ і ежа. А як я магу, блін, яшчэ і ежу здабыць гэтым усім? Давайте лодку адну вось сюды. Просто літаральна я зараз... Тры жыхары яшчэ жыць можна. Але вось без лодак у мяне будзе вельмі дрэнна. Лодкі вельмі важная частка майго ўвогуле ўсей сістэмы, скажем так. Без іх амаль нічога працаваць не будзе. Мне застаецца 12 гадзін на гэта вырашэнне. Вады здабываецца, ежа таксама ідзе ўверх, але не збалансавана. Вада нават можа паспець. Застаецца 9 гадзін. Можам паспець. Ежа зараз будзе літаральна вось-вось. Застаецца 7 гадзін. 142 вады і 116 ежы. Ежы дастаткова, ўжо 127. Вады яшчэ крыху. Можам іх вылічыць, магчыма. 134 ежы. Ежы дастаткова, вады недастаткова зараз. Яшчэ крыху, яшчэ крыху. 2 гадзіны застаецца. Ёсць, з'явілася дастаткова. Ізаліруем іх і паспрабуем вылічыць. Ёсць, ух. Так. Гэты будынак ужо даследавалі. Вось гэты. Гэта станцыя кантролю за надвор'ем. Так, вялікія гарады выкарыстоўвалі іх, каб змяняць надвор'е навокал. Угу. Ну так. Гэта апошні івент у дэмцы, які, ну, сюжэтны. Справа ў тым, што гэта адна з станцый, якая кантралявалася для кантролю надвор'я ў вялікіх гарадах. Напрыклад, занадта горача, ну, дождж пойдзе там. Вось, занадта холодна, стане цяплей. У выніку, мне падаецца, дагуляліся людзі з надвор'ем. Ну, ось, па выглядзе. Як звычайна, нічога новага. Вось, і гэта станцыя не працуе у бягучым стане, таму што яна поўнасцю, ну, не выправіць гэтага ўсяго. Але гэта, ну, як бы тут як і у гульні і сюжэт ёсць пакраху. Гэта добра. Ну ўжо, ранні плей-тэст, халера яго ведае, якой будзе гульня поўная, пакуль да яе выхада. Нават гэта не толькі супер такая там дэмка, альбо можа яны ў ранні доступ выйдуць. Нешта пайшло не так, так? В прынцыпе. Мне падаецца, дай людзям доступ да кантролю надвор'я і ўсё, нам усім кабзда. Таму што мы будзем жадаць усяго таго, што будзе дрэнна для любой экасістэмы. Так, добра. О, тут дрэва літаральна пад портам сабралося. Зараз у нас, дарэчы, недахоп ежы з-за таго, што я зараз зрабіў. У нас трошкі крызіс па ежы і ну, вада яшчэ кампенсуецца, таму што мы яе ў вялікай колькасці збіраем зараз. Мы літаральна там 60 сабралі літаральна за кароткі час. Нам ужо кабзда, ну, гэта таксама. Але там кабзда будзе хутчэй. Проста адна з рэчаў, якая будзе нам дапамагаць. Так. Тут яшчэ дрэва ёсць. Толькі да яго не дацягнуцца. Што цікава, вось гэтае дрэва, якое плавае, альбо любы рэсурс, які плавае на вадзе, вада можа падняцца ўзровень вады, і тады яна будзе дасяжная. То бок, калі вось гэты кавалак, ён зараз занадта нізка, так? Але калі ён літаральна, вада яшчэ паднімецца на 1 пункт, а яна... Не падымецца яна ўніз уплыве. Вось, калі б яна паднялася на 1 пункт, то мы маглі б узяць і сабраць гэтае дрэва. Ось, мне вельмі спадабаўся гэты канцэпт. У выніку у вас... Зараз, ну, на стрыме у нас амаль ну, ўжо ўсё з-пад вады выйшла, але пачынаеце вы, і у вас вада літаральна вось тут.
Я зараз, показываю. Вось он узровень вады, дзе ён знаходзіцца. У вас даступна самы верх вось гэтых 2-3 будынкаў. Вось, гэтая штука нават не выплывае, толькі вось тут гэты кавалачкі астальныя, іх трошкі бачна, і вось гэтую станцыю, самы верх яе бачна. Усё астатняга просто не бачна пад вадою, вы гэтага не бачыце. І ў выніку атрымліваецца вы па крыху у вас як бы мне цікава, ці будзе я бы жадаў, каб мяне затапіла паўгорады, ну рэальна, каб у нас была пагроза такая, таму што па выглядзе узровень па крыху зніжаўся, але нават часовых затапленняў не бачна. Ну няма такога, што тут крызіс наступае. Вось яно сканча прыкладна на там 4 ўзроўні ўверх, там 4 ўзроўні ўніз. Гэта змяняе сітуацыю і заўсёды прыходзіцца мікраменеджментам займацца. Але нічога надзвычайнага не адбываецца пры гэтым. Ну, такога, што там усё затапіла бы. У трэйлерах выглядае так, што яно плануецца. То бок, можа быць, гэта ўсё ж такі будзе па-іншаму працаваць пазней. Вось. Так, гэта быў апошні івент, у прынцыпе, у дэмцы. Адзінае, што я магу для развіцця далей, я магу пачаць металы збіраць і вось гэтыя квесты пазакрываць, проста якія. Мы знайшлі зламаную лодку. Можна адрамантаваць яе будзе. Патрэбна нам метал, 20 метала і 20 смецця. На жаль, метала няма. А вот мы нават яго не здабываем нідзе. Дарэчы, вось гэтае дрэва ў дасягненні, яно дастаткова блізка. Не помню, з якога боку, але дастаткова блізка. Так, там таксама метал ёсць унізе. Давайте хоць гэтае смецце пачнем збіраць. Оп, узровень вады пайшоў уніз. Дарэчы, што ў гэтым будынку? Жалеза ёсць. Вось тое, што мне і патрэбна. Давайте ў гэтым будынку жалез здабудзем. Я магу як бы так зрабіць. У прынцыпе, без розніцы, з якога боку гэта буду рабіць. Бярэм. Будуем лесвіцу. Ага. На лесвіцу не хапае дрэва. Цудоўніка. Давайте вось гэты будынак прыпынем, пакуль няхай не працуе. Бо дрэва мы палім у ім, а дрэва у нас не бясконца, на жаль. Яно вельмі патрэбна, амаль бясконца і патрэбна. Нам яго ўсё больш і больш патрэбна з часам. Таму што мы розныя канструкцыі пачынаем рабіць, якія спачатку не задумваліся ўвогуле. Так, вось тут жалеза ёсць, даволі нізка. Ну, больш я не бачу. Так, інжынеры дасягнуць здабычы вады больш высокага. А, вось гэта. Камусьці там не хапае вады. Пэўная групоўка жадае, каб ім вады далі даць. Далі даць. Далі больш вады. Каму б мы так? Давайте інжынерам у гэты раз. Бо трошки больш вады вам будзе. Карыстайцеся. На гэта можна не зазначаць людзей, не патрэбна. Э? 12 патрэбна дрэва. Оп, ёсць. Вось тут дабудуем невялічкі шлях. Вось так, і зноў не хапае. Недахоп дрэва. Ну, хто-небудзь дрэва прынясіце. Дзякуй, ёсць. Невялічкі шлях зрабілі, у выніку вось гэтую сцяну я пачну разбураць. І з гэтай сцяны, за ёю, мы потым здабудзем жалеза гэтае.
Ёсць прыгажосць. Наконт пераклада дыска Elysium я зусім забыўся навіны гаварыць. Наконт дыска Elysium не гаварыў не ў пятніцу. Мой план быў у тым, каб у гэтыя выходныя падрыхтаваць новую версію дыска Elysium, перапакаваць шрыфты і выкласці Nexus Mods. На жаль, я не вельмі добра сябе адчуваў у выходныя, таму я не стаў займацца гэтым. Я вырашыў, што лепей проста адпачыць, і таму поўнасцю гэта прапусціў. Таму я буду хутчэй за ўсё займацца гэтым дзесьці на гэтым тыдню. Думаў, можа нават адразу пасля, сёння пасля стрыма пасядзець паколупацца. Вось, падрыхтаваць хаця бы часткова і другую частку дарабіць там у які-небудзь яшчэ вольны дзень. Вось, прыкладна такі план. У гэтай версіі пойдзе шрифты, памылкі шрифтоў выправіць, конкретна недахоп літар некаторых у іншых мовах, дыслексічны шрифт і невялічкія праўкі ёсць ужо накапіліся. Плюс заліць апошнюю кнопку, якую кнопка internalize, гэта кнопка абдумаць, засвоіць, таму што на гэтую не было перакладу, пытанне пераклад яе быў пад пытаннем, і таму пакуль, каб не адкладаць увогуле папярэдні выпуск папярэдняй версіі, вырашылі проста адкласці на потым, каб вырашыць гэта трошкі пазней. Вось, кнопка зараз ужо ёсць, намалявана, і яе таксама я дадам у гэтую версію. Вось, так што гэта асноўнае, што там будзе. Можа быць, я знайшоў, як падраўняць шрыфт у галоўным меню, як яго з памерамі пагуляцца. Але на гэта яшчэ хутчэй за ўсё на гэтае ўпраўленне спатрэбіцца трошкі больш часу, каб упэўніцца, каб яно нармальна выглядала, таму што яшчэ хутчэй за ўсё надпісы ў галоўным меню будуць змяняцца. Бо зараз, калі я павялічыў шрифт, некаторыя фразы не ўмяшаюць, трэба змяншаць сам тэкст канкрэтна ў галоўным меню. То бок, напрыклад, перакласці там не загрузіць гульню, а просто загрузіць. Вось такое. Такія рэчы, каб просто карацей слова было. Вітаю, Нердурам. Добрый вечар. Вось, і такі прыкладны план. То бок, галоўнае меню я не думаю, што я буду чапляць пакуль. Я хоць і знайшоў месца, дзе гэта робіцца, але з-за таго, што трэба, можа быць, адрэдагаваць галоўнае меню, можа быць, не варта пакуль на гэты конт бянтэжыцца, тым больш, што выглядае яно нармальна, у бягучай версіі. Вось, не ідэальна, не так, як я ожидаў бы, але я думаю, што гэта такія мелкія праўкі, што яно насамрэч ёсць больш важныя рэчы, якімі варта было бы заняцца. А чым варта заняцца, гэта далей шукаць у гульне дыялогі. Дыялогі, як бы, у мяне не было часу шмат, каб пашукаць іх. Вось, але яны там ёсць, вядома, там дрэвы дыялогаў усё ёсць. І што такое дрэвы дыялогаў? Ужо ёсць усе словы, усе рэплікі герояў, усіх абсалютна герояў у гульне, але справа не ў гэтым. Яны зараз поўнасцю перамешаны без нейкай структуры, то бок можа быць фраза ісці фраза, і потым наступная, невядома ад каго, ад якога персанажа, без кантэкста, проста ідзе як ёсць, а потым наступная будзе фраза зусім іншага месца гульні ад іншага персанажа. І-за гэтага атрымліваецца пэўная блытаніца, не зусім зразумела, што перакладаецца ў пэўны момант, а у дыске Elysium даволі шмат дыялогаў пабудавана яшчэ на тым, што адзін персанаж гаворыць, а другі яму адказвае літаральна паўтарае яго словы, альбо абыгрывае гэтыя словы. І каб пераклад было бы зручней рабіць, трэба ведаць, якая рэпліка была дагэтуль, і якая будзе наступная. Ёсць два варыянты, як гэта вырашыць. Адзін з варыянтаў гэта сядзець гуляць у гульню, глядзець на тэкст, выпраўляць тэкст, літаральна шукаць гэтую рэпліку у файліке з наборам рэплік, знаходзіць яе, выпраўляць і паўтараць, пакуль не будзе гатова. Але ў гульне шмат дрэваў дыялогаў, вельмі шмат. І атрымліваецца так, што каб проста, пакуль ты будзеш гуляць у гульню, ты згубіш шмат часу на гэта. Як бы гэта магчыма, і гэта валідны варыянт усё яшчэ, не настолькі ён бессэнсоўны. Вось, насамрэч я думаў, што я канкрэтна ім буду карыстацца. Але ёсць невялічкая надзея дастаць з гульні дрэва дыялогаў і бачыць увесь дыялог перад вачыма. І калі такая магчымасць з'явіцца, то гэта вельмі змяняе ўсё. Таму што ад гэтага пераклад можа стаць значна прасцей, можа быць значна прасцей зрабіць пераклад з гэтым. Вось, як гэта пройдзе, ці атрымаецца, ці не атрымаецца, я не ведаю, бо я шчыра, з таго, што я знайшоў, я распакаваў 3 узроўні, яны проста па парадку, там 0, 1, 2, 3 левел ідзе, і ўсё. А гэта насамрэч галоўнае меню і менюшкі розныя.
І пры гэтым там рознага запакаванага яшчэ таго, што мне не патрэбна, а там мільёны файлаў, якія просто перабіраеш, а гэта толькі 3. А іх там, ну, штук 30 файлаў такіх. Ну, гэта прыблізна. Можа нават больш, можа 40-50. І я павінен кожны з іх адчыніць. Унутры гэтага файла набору яшчэ вось запакаваных асетаў, якіх таксама там мільёны, тобто 50 умножыць на мільён, скажем так, ад душы будзе. Вось, і ўсё гэта у ідэале паглядзець, хаця бы мець уяўленне, што там ляжыць. І вось пакуль я візуальна я не знайшоў ніводнага дрэва дыялогаў, якое хаця бы неяк нагадвала на дыялог. Так што паглядзім яшчэ, што атрымаецца. 1000 адпраўляецца на як перакладаць гульню. Дарэчы, яшчэ з гэтым я жадаю выпусціць гэтую рэверс-інжынірынг ўсю красе. Так, я так знайшоў, я выпадкова абсалютна знайшоў, як змяняць шрыфт, памер шрыфта ў галоўным меню. Мне просто пашчасціла. Там па некалькі файлаў, якія выдзяляліся назвай, не зусім стандартным, таму што ляжалі яны сярод там розных Xbox-аўскіх оверлеяў, кіравання геймпадам, і вось яно ў мяне паміж усяго гэтага, я такі гляджу, там просто 0 small, 1 medium і 2 large, нешта такое, просто так называюцца файлікі. І мне зацікавіўся, я адчыняю файлік medium, просто 1 medium, і такі, а там унутры ляжыць літаральна якая мова і якога памера шрыфт для гэтай мовы мінімальны і максімальны памер шрыфта будзе. Я выставіў такія значэнні, як у англійскай, яно занадта вялікімі атрымаліся. Ну, як бы для беларускай занадта вялікімі. Вось, але вось так я просто выпадкова на гэта выпадкова знайшоў, пашчасціла. Я сабе адзначыў, потым буду ўпраўляць. Ці не падкажаш якую-небудзь гульню, але чароўную, казачную, пажаданне, каб было адносна новае. Чароўная, казачная. Не ведаю. Апошнім часам просто маё ўяўленне такой казкі, яно будзе заўсёды, ну, гэта хутчэй за ўсё будуць гульні, якія якраз такі старыя. Я не ведаю, самая такая казачная гульня, у якой у мяне было адчуванне казкі, гэта Fable першы. Вось калі ты пачаў гаварыць пра гэта, я такі, вось казачная такая, вось першы Fable, у мяне ад яго адчування. Але зноў жа ён там, ну, месцамі не зусім казка. Ось, такое вось ёсць. Што яшчэ ў нас ёсць? Ёсць King's Quest, які эпізодамі, ён, у прынцыпе, такая казачка. Вось. Але чароўная тут залежыць ад таго, што ось трапляе канкрэтна ў гэты момант чароўнасці, так? Каб было міленька і прыемненька. Вось зараз мне ў галаву не прыходзіць, можа я калі па спісу сваёй гуліны, я калі прыбягуць, я хутчэй за ўсё не знайду. Ось. А тут пытанне для чаго? Ну, па тыпу, можа быць, ты можаш нырнурам падказаць, для каго ты шукаеш. Можа, таму што гэта можа ўплываць. Таму што, зноў жа, калі ты шукаеш для пэўнага чалавека нейкага, там, не ведаю, для дачкі, для сястры, там, нешта такое, альбо просто, ну, там, для хлопчыка, то гэта можа быць трошкі розныя гульні, якія, ну, трэба шукаць пад іх. Вось. Ну, вось працяг Фейбла і абяцаюць у 25-м. Ну, блін, я не той, каб веру у тое, што ён будзе Фейблам першым, таму што для мяне першы Фейбл і астатнія, яны большасці з іх я прапусціў, бо яны былі на Xbox-ах. Потым, калі ў мяне Xbox з'явіўся, я неяк не... Я пагуляў у тыя у адзін альбо два фейбла, які быў на Xbox-ах, і яно ўжо не тое, ведаеце, яно не зусім казка такая. Яна ўсё яшчэ казка, але нейкая, ну такая, не зусім неяк адключыць галаву і проста насалоджвацца гісторыяй, якая можа мець глыбіню пэўную. Ведаеце, нешта як бы, не ведаю, ўжо трошкі не тое для мяне. Шукаеш просто так для творчага натхнення. Блин, ну я думаю, шмат мелкіх гулін, хутчэй за ўсё міленькіх якіх-небудзь. Напрыклад, не ведаю, як чароўная казачная, я бы ўзяў, калі такое просто стылёвае нейк візуалам для натхнення, не пра гісторыю, а вось візуалам, то мне чамусьці ўзгадваецца, ну блин, Джорні ўжо даволі стараватая гульня, але ўсё яшчэ візуальны стыль з яе не састарэў, так? Грыз таксама, вось Нера выйшла не так даўно. Той же самы, як яно, ну, калі гаварыць пра візуалы канкрэтна, то у нас ёсць Трайн, які, зноў жа, казка, просто чароўная казка. Вось, уся серыя Трайн, у прынцыпе, пад гэта трапляе, плюс гэта пазл яшчэ такі весёлы.
І што мне ў галаву трапляе? Платформер жа называўся, блін, бла-бла-бла і And the Blind Forest. Я забыўся, як называецца гульня. Пра такой вельмі мілую істоту светленькую. Каць. І яшчэ, ну, калі ўжо такіх блокбастары, гэта... Блін, як яна на PlayStation зараз? Я пайду пагулю. Ori, вось я ўзгадаў, папярэдні платформер Ori and the Blind Forest. І яшчэ у гэтым самым такая казачненькая пра дзяўчынку, якая кіруе духамі. На PlayStation выходзіла, потым на ПК павінна была з'явіцца. Я не ўпэўнены, як... Вось яе назву ўвогуле просто абсалютна нават не ведаю. Я зараз перада мной Google, і я не магу згадаць, як яе. Так і загуглю. PlayStation дзяўчынка кіруе духаў. Кена, вось. Зараз. Яна так просто Кена называецца, по-моему. Так, это поўная назва. Кена Bridge of Spirits, вось. Ori не просты, але я пра візуал, ну... Інвіль гулял у нешта такое прыгожае. Так, Кена, вось. Кена, вельмі прыгоженькая. Яна насамрэч сумная ў сваёй гісторыі, але яна ў гэты момант таксама яшчэ і чароўная і казачная. Вось. Вось такое. Ну, гэта пра візуал, калі гаварыць. Калі пра... Ну, ізноў жа, Трайн. Трайн адначасова і казка, і сюжэтна, і візуальна. Казка. Такая, вось, ну... прыемна паглядзець і пагуляць у яе. Вельмі файная, рэкамендую гуляць з сябрамі, калі ёсць магчымасць такая, таму што гэта адначасова і казачная прыгода, і такі пазлік, і вельмі прыемны яшчэ геймплей у гульне. Ось, таму Трайн увогуле такое, ну, шкада, што серыя скотча трошкі. Ну, па тыпу усе гульні добрыя, ну, плюс-мінус. Там адна нейкая была вельмі кароткая, неўдала неяк што-то, нешта па бюджэтах там прамахнуліся. Вось, але вельмі ўдалая штука. Пра страшныя казкі Брамбл. Гейм. Окей, добра, я гэтага не бачыў нават. Усе гульні добрыя, Полігеймер, так. Это пра мяне насамрэч. Не ведаю, вось у мяне ёсць гульні, якія я такія, ну, я ў гэта гуляць не буду. Так. Просто, ну, я такія, ну, не для мяне. Вось, мне гэта не цікава. Я лепей во што-небудзь іншае пагуляю. Такое ёсць, а вось каб такое, што гульня дрэнная, вось ведаеце, просто дрэнная. Такое мала. Ну, можа быць, і прыйдуць прыклады, але вось ведаеце, яны забываюцца яшчэ успамінамі, і яна ўжо такая, ну, ладно, халера з ёй. Калі яна мне рэальна не спадабалася ў моманце. Там скандынаўскія казкі, страшныя, але казачныя. Ну, так, это таксама у казкі ідзе. Але зноў жа, гэта калі пра чароўную такую казку гаворка была, то тут трэба абіраць больш дыснееўскі такі варыянт. Вось. Наконт дыснееўскага, ну, вось проста у тупую напрямую. Kingdom Hearts серыя. Можна апошнюю частку нейкую взяць, і гэта літаральна Дисней просто. Казка. Пра літаральна там Гуфі, там Final Fantasy у цябе і гэты самы яшчэ што-небудзь. Хтосьці у нас гуляў, Белэш, па-мойму, гуляла, калі не памыляюся. Ось, так што такое таксама вельмі добра працуе. Ну, ўжо, у кожнага трошкі сваё можа быць уяўленне наконт казак. Так, я збіраўся квесты нейкі зрабіць, так? У нас, у прынцыпе, зламаная гэтая лодка ёсць і сабраць 250 метала. Так, я толькі не памятаю, як песня, божа, гульня, як гэта называлася, з Мумрыкам. Kingdom Hearts гэта ж мем пра занадта мудрагілістыя сюжэты. Ну, ён мемны, але там, я не ведаю, у Kingdom Hearts вельмі складаны сюжэт, таму што стваральнікам мне, па-мойму, ну, ім як бы не пофіг на сюжэты,
так, таму што там ён як бы складаны сюжэт, але больш з-за таго, што табе тое, што было кананічным, яно адначасова потым неактуальна становіцца, скажем так, але ў той жа сам момант не супярэчыць. Гэта як шмат слаёў канона накласці наверх. Вось такое маё меркаванне. Я Kingdom Hearts гуляў толькі 2 часткі, і то не праходзіў ніводную з іх, мне было проста цікава серыя. Вось, таму я не магу сказаць, як, фанат альбо спецыяліст па Kingdom Hearts, так што выбачайце, калі хтосьці шарыць за Kingdom Hearts, а я тут такі, там сюжэт не звязаны. Не, ён там звязаны, просто што гэта адначасова як складана, карацей, патлумачыць. Тых, хто ведаюць, пагулялі хоць трошкі ў Kingdom Hearts, у вас такое, у нас же ў адной частцы было вось так, чаму яно па-іншаму змянілася. І яно такое, не, гэта ўсё фантазія. Наконт казачнай добрая казка, гульні добрая казка, просто каб пачыліць, гэта Little Big Planet. Вось. Чыста літаральна, яна, не ведаю, яна дзіцячая, скажем так. Але ў той жа момант, калі вы не супраць такой просто дзіцячай казкі і пагуляць у яе, то Little Big Planet ачмурэнна просто заходзіць. Гэта літаральна просто казка пра сусвет уяўлення, літаральна, пра тое, што наколькі мы здольныя там уяўляць рознае. І вось гэты сусвет вы там ратуеце, скажем так. Гэта жах, калі японцам не пофіг на сюжэт. Не, Kingdom Hearts, яна нават Kingdom Hearts складана, таму што яна нават не зусім японская, ведаеце, там свае пытанні ёсць. Я прапаную першы Broken Sword, гэта амаль рэчаіснасць, але яно адчуваецца як казка. Таксама. Вось зноў жа, мяжа гэта вось в залежнасці таго, што шукаецца. Таму тут хутчэй пад настрой і пад чалавека. Ось, таму што некаторыя рэчы, нягледзячы на тое, што яны чмурэныя, яны могуць не проста не трапіць у чалавека, яны яшчэ не бывае такое, што проста ў настрой не трапляюць. Ось. Так. Мы зараз літаральна металу не набярэмся ніколі, таму што мы яго ніадкуль не здабываем. І вада затапіла вось гэтую частку, мы адтуль метала не здабываем зусім. Я не ведаю. Вось тут можна яшчэ метал здабыць. Давайте тут дабудуем. То я нешта затрындзеўся і ўвогуле закінуў тут нешта рабіць. Так. І вось тут падмурак яшчэ зробім. І вось так. Усё. У мяне ёсць куды ім прайсці і спусціцца, і вось гэта можна здабываць ужо. Гэта у нас смецце, якое можна здабываць, але яно нам не патрэбна зараз. Гэта у нас здаравенны кавалак дрэва. Дрэва нам таксама патрэбна. Смецце нам таксама патрэбна. Ды што ж ўсё патрэбна? Ладно, окей, пачакаем пакуль. Была такая... Так. Гэта ж старая, яе перапускалі. Так, ты пераблытала з Little Big Adventure. Не, я кажу канкрэтна пра Little Big Planet. Вось, Little Big Adventure таксама ачмурэнна казачная чароўная гульня, але яна старая. Вось і ўсё. Ці лічацца творы Пратчэта казкамі? На твоё меркаванне, як ты думаеш? Лічыць іх? Запісваем, чат? Запісваем Пратчэта ў казачнікаў. Бо па мне, дык, напрыклад, я не ведаю, Зорныя войны гэта казка. І я не маю нічога супраць гэтага. Для мяне гэта проста казка. І калі канкрэтна пра любую частку казаць Зорных войнаў. Касмічная опера. Дык вось справа ў тым, што касмічная, а вось оперы я там нешта не бачыў. Я бачыў літаральна проста казку. Першы Broken Sword, адна з маіх найлюбёных гульняў увогуле. Дарэчы, можна тут прапанаваць на галасаванне? На галасаванне ідзе любая гульня. Усе гульні, якія не забаронены Твічом. Ось. Так што любая гульня. Просто вы лічыце, што мне варта пабачыць гэтую гульню, альбо вы жадаеце, каб я пагуляў яе,
альбо вы лічыце, што проста чаму бы ну просто было бы добра, нават калі я ўжо гуляў, чаму бы не добра пабавіць час у гульне, у якую я ўжо гуляў, так? Вось, таму так, варта. Broken Sword падыдзе. Little Big Adventure у тым годзе перавыпусцілі? Не халеры сабе? Блин. Можа, то бок я змогу нават без праблем запусціць? Таму што я памятаю, дзесьці ў 10-м годзе я спрабаваў яе перапрайсці, і я не адолеў. Ну, патрэбна было там нешта з эмулятарамі цацкацца. Я на XP-шкі, па-моему, спрабаваў запусціць, альбо на чым. Вось, у меня былі праблемы. На 7-цы я тады ўжо сидзеў. І у мяне была праблема, я не мог Little Big Adventure запусціць. Ну вось, была такая праблема. Я гляджу на гадзіннік, насамрэч, затрындзелись мы пра гульні. На Героі 3 Armageddon за Conflict адпраўляецца 100. Затрындзелись пра гульні, гэта цудоўна. Я пры гэтым не той, каб ужо дэмку гэтую паказваю, бо ў дэмцы дэмка так-то скончылася, мы просто можам працягваць гуляць у яе. Яна не забараняе нам нічога, просто падзеі тут новыя не з'яўляюцца і дынамікі больш няма. Вось, я скажу, давайте пра дэмку трошкі. У дэмцы, ну, візуальна, калі глядзець пра прагляды, там выглядала, як усё разваліваецца. То бок вы будуеце, і у вас там шторм налятае, і у вас разваліваюцца ваши будынкі. У гульне ёсць рэжым, вось гэта, ну, яно спецыяльна зроблена, што калі вы нешта выдаляеце, то яно дае вам магчымасць адмяніць ваши папярэднія дзеянні, якое да гэтага прывяло. Вось, напрыклад, я зараз гэта зраблю. Блин, гэта хапіла, ладно. Бачыце, упала. У меня есть кнопка undo. І ўсё, і гэта ратуе. Таму атрымліваецца, што падавалася бы, тут ёсць крызіс нейкі пэўны, што ты рызыкуеш кожны раз, калі будуеш. Але не, undo ўсё ратуе, вам вы не працяўбалі рэсурсаў, вы іх просто вярнулі. Вось. Таму яно не настолькі па-дурному выглядае, як нейкі бесіч, напрыклад, на фізіцы, так? Але ў той жа і яно неяк балансуе. Я не ведаю, можа быць, гэта гульня у пэўны момант ператвараецца, што яна, ну, там, нешта пра балансаванне базы, таку, каб яна не развалілася ўся. Але пакуль гэтага я не назіраю. Можа быць, з-за таго, што гэта дэмка. І дэмка спрабуе літаральны туторыял паказаць. Халера яго ведае. Вось. Можа быць, яшчэ гэтыя механікі зменяцца ў гульне, якая выйдзе. Канцэпт мне спадабаўся. Можа быць, я дадаю яе ў віш-ліст, я буду сачыць за тым, як яна будзе развівацца, але, скажам так, няблага, я добра пабавіў час у ёй, там я ўсяго, можа, гадзіны 3 пасядзеў у яе. І, можа быць, спадзяюся, дададуць некраманты. Так. Вось, так што я думаю, спадзяюся, яны нейкія разав'юць, будуць развіваць далей, будзем сачыць, як яна там, ну, я буду прыглядаць за ёй, але пакуль не ведаю. Я бы, можа, не набываў такую гульню. Прагляды выглядаюць больш цікава, чым сама гульня. Ну, для мяне. Асабіста для мяне. Вось. Але вам раю сваё меркаванне складваць, таму калі вас зацікавіла канцэпт будоўлі базы на развалінах постапакаліптычным таком сусвеце, пры гэтым з фізікай і разваліваючымся канструкцыямі і бясконца змяняючыся тэрыторыі, таму што, нагадваю, вада то прыбывае, то уходзіць. І пачынаў я зусім з невялічкіх варыянтаў, і рэсурсаў ні на што не хапае. Вось, то можа быць даволі цікава. Вось. На гэтым я буду скончваць, бо ўжо час, я сказаў пра тое, што я жадаў бы перакладам заняцца, і насамрэч я трошкі падзасядзеўся. Вось, лепей пайду пакаваць шрыфты. А зараз мы пойдзем да... Хто у нас ёсць? У нас ёсць Тодді у Elden Ring. У нас ёсць Шаграэль у One Armed Cook. Окей, ён адразу з Ікуткі Nine Ravens і Мехасём Гарэза у One Armed Cook. Лепус гуляе ў 3-го Ведьмара. І The Latest Cake не паказвае нават, што ён робіць. Мне не ведаю, чаму ён так працуе. І Багема запусціла стрым па Dragon Age. Мы не так даўно былі у Тодді, у Лепуса, у Мехася Гарэза таксама не так даўно заходзілі, Nine Ravens і Latest Cake заходзілі, і Шахраэля таксама, мне падаецца. Да Багемы я не памятаю, каб я стрым адпраўляў. Ну, канкрэтна стрым, божухна. Я заходзіў на яе стрым, але я надзвычайна не ў гэты час стрыміць. Давайте, можа, да Багемы. Так. У Тодді даўно не былі? Не, мне падаецца, на папярэднім тыдні адпраўляў. Вось, на малюнкі. Ён маляваў тады воўка яшчэ. Гэта было на папярэднім тыдні. Вось, давайте да Багемы. Яна ў Dragon Age The Veilguard. А я буду слухаць стрым і буду ў гэты момант яшчэ і шрифты пакаваць.
Жадаю вам добрага вечара, і мы пабачымся з вамі заўтра на Dreamfall The Longest Journey.